З 1 лютага ў Беларусі вырастуць дапамогі, якія выплачваюцца бацькам у водпуску па доглядзе дзіцяці ва ўзросце да 3 гадоў. На першае дзіця сума складзе крыху больш за 312 рублёў, на другое і наступных дзяцей крыху больш за 356 рублёў, на дзіця інваліда 401 рубель 18 капеек. Новы памер дапамог будзе дзейнічаць да 1 жніўня 2018 года. 7 лютага ў гомельскім гарвыканкаме пройдзе адкрыты аўкцыён. На таргі выставяць два зямельных участкі для продажу ў прыватную ўласнасць. Адзін з іх знаходзіцца на першай Віцебскай вуліцы 68. Пачатковы кошт амаль 33 тысячы рублёў. Участак прызначаны для будаўніцтва і абслугоўвання аднакватэрнага жылога дома. Аналагічнае мэтавае прызначэнне мае зямельны участак, размешчаны ў Касцюкоўцы на вуліцы Арэхавай у раёне дома нумар 45. Пачатковы кошт каля 5,5 тысяч рублёў. Падрабязную інфармацыю аб умовах правядзення аўкцыёнаў можна атрымаць таксама ў землеўпарадкавальнай службе гомельскага гарвыканкама па нумары тэлефона 310948 ці ў Гомель геадэс-цэнтры па нумары 419786. Новаўвядзенні для вадзіцеляў сёння ўступаюць у сілу змяненні і дапаўнення ў кодэкс аб адміністрацыйных правапарушэннях. У першую чаргу яны закрануць тых, хто кіруе транспартам без вадзіцельскага пасведчання. Калі беспраўніка зловяць за рулём паўторна на працягу года, то акрамя штрафу яму можа пагражаць арышт да 15 сутак. А вось тым, хто пасведчанне проста забыў дома, стане прасцей. Адказнасць за такое парушэнне з кодэкса убралі. Захворваемасць на вострыя рэспіраторныя інфекцыі ў Беларусі знаходзіцца на нізкім узроўні. Па дадзеных лабараторнай дыягностыкі за мінулы тыдзень вірусы грыпу не выяўляліся. Узровень захворваемасці на гэты перыяд амаль на 46% ніжэйшы ў параўнанні з мінулагоднім. Уздым можа пачацца ў сярэдзіне лютага. Гэта будзе залежаць і ад сітуацыі ў бліжэйшых краінах. Аналагічная сітуацыя са спарадычным вылучэннем вірусаў грыпу азначаецца ў Расіі, Латвіі і Літве. Аднак у еўрапейскім рэгіёне ёсць краіны, дзе вірусы грыпу ўжо шырока цыркулююць. Высокі ўзровень захворваемасці, да прыкладу, азначаецца ў Францыі. Гэтым вечарам беларусы змогуць назіраць суперпоўню. Упершыню за 150 гадоў яна супала яшчэ з двума астранамічнымі з'явамі – блакітным месяцам і зацьменнем. Калі дазволіць надвор'е, нябеснае дзейства пачнецца ў 17:50. Месяц не толькі падыдзе да бліжэйшай да зямлі кропцы сваёй арбіты, але ўвойдзе ў зямную цень. Гэта значыць, можна будзе назіраць месяцовае зацьменне, так званы крывавы месяц. Спачатку мы ўбачым, як месяц паступова стане афарбоўвацца ў некалькі цёмны колер, і затым будзе зацьменне.